Самая вялікая па плошчы і колькасці вучняў навучальная установа Брэста і ў летні перыяд не спыніла працу. На працягу чэрвеня ў сценах школы быў арганізаваны дзіцячы лагер. Спартыўныя спаборніцтвы сталі адным з самых цікавых мерапрыемстваў аздараўленчай змены. Выхаваўча-аздараўленчы лагер «Васількі» на базе 11-й школы упершыню сустракаў дзяцей. І ўжо можна упэўнена сказаць, што ён аказаўся ўдалым. У гэтым годзе колькасць дзяцей выхаванцаў лагера склала без малога 80, сярод іх навучэнцы школы от 6 до 10 годов. То количество, которое на сегодняшний день, оно оптимальное. Чтобы в этих условиях соблюсти все требования, родители, они, конечно же, проявили осторожность в отпускании детей в лагерь. И в то же время есть родители, которые не имеют возможность смотреть детей в июне месяце. Поэтому эти дети, они в лагере. Малыя алімпійскія гульні ў дзіцячым лагеры ўключалі спаборніцтвы па лёгкай атлетыцы. Не абышлося і без інтэлектуальнага конкурсу, звязанага са спартыўнай тэматыкай. Всякие игры такие, мне они очень нравятся. Доволен своим результатом? Да, очень доволен. Как пробежала, расскажи. Ну, классно, очень классно. Хорошо, Быстро. где сегодня еще на каких станциях был? Я был на викторинах. Баскетбольная пляцоўка, футбольны стадыён з сучасным пакрыццём, тэнісны корт. Умовы для дзіцячых алімпійскіх гульняў самыя прыдатныя. Эпідсітуацыя, канешне, унесла карэктыву ў работу школьнага лагера 11-й школы, але на адпачынку школьнікаў гэта ніяк не адбілася. Эпидемическая обстановка потребовала от нас много различных, так скажем, ухищрений, чтобы детям было весело. Мы строго соблюдали все рекомендации наших медиков, чтобы детки остались здоровыми, потому что лагерь все-таки у нас оздоровительный. Но при этом мы смогли обеспечить и спортивные мероприятия насыщенные, и мероприятия различной направленности. Дети рисовали, дети пели. Змена ў школьным лагеры была насычанай. Алімпійскія гульні – яркі доказ гэтаму. І гэта значыць, у наступным годзе дзеці зноў вярнуцца ў школьны лагер. Софія Беражная, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».